свята Мінська спаўняецца 957 гадоў. У гонар гэтага свята мы вырашылі спытаць гімназістаў, настаўнікаў і работнікаў гімназіі, якое іх любімае месца ў Мінску. Адкажыце, калі ласка, якое ваше самае любімае месца ў Мінску? Маё самае любімае месца ў Мінску – гэта Лошыцкая сядзіба і Лошыцкі парк. Вуліца Карла Маркса. Яна мне вельмі падабаецца, яна такая старажытная, яна вельмі гістарычная, там вельмі утульна і прыгожа. Парк дружбы народаў. Я вельмі люблю парк Чайківскага. Тэатр юнага гледача. Маё любімае месца ў Мінску – гэта музей Вялікай Адчыннай вайны. Маё любімае месца ў Мінску – гэта плошча Перамогі. Маё любімае месца ў Мінску – гэта Лошыцкі парк. Вуліца Якубова. Мне падабаецца парк 900-годдзя горада Мінска. Падабаецца увесь горад. Ён красивый, особенно старинные места. Няміга. Вуліца Кіжаватова 1. Национальный цирк Республики Беларусь. Проспект Рокоссовского. Национальный мастацкі музей Республики Беларусь. Мне вельмі падабаецца вуліца, дзе збіраецца наша моладзь. Гэта вуліца Кастрычніцкая. Парк Грэкавай. Жылы комплекс Мінск-Мір. Маё любімае месца – гэта верхні горад. Маё улюбленае месца ў Мінску – гэта нацыянальная бібліятэка. Плошча Незалежнасці. Плошча Якуба Коласа. Плошча Леніна. Наша любимая Серебраночка. Улица Подавая. Гэта парк Перамогі. Это Александровский сквер. Мінск – дарагі майму сэрцу горад. Тут жыве гісторыя і культура майго народа, якая увекавечана ў назвах вуліцаў, помнікаў. Самае улюбёнае месца майго для мяне горада – гэта, канешне, парк Янкі Купал, плошча Якуба Коласа, вайсковыя могілкі, дзе знайшлі спачын нашы салдаты Великой Отчинной войны. Мой родный Минск, под небом журавлиным, живи, квітней под зоркой золотой. Ты для мяне на всей земли одиной. Тебе люблю я всей своей душой.